Кодекс кананічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. Похвалёны Езус Христос, вітаю вас, нашы дарагія радыёслухачы, і сёння, як кожную пятніцу, сустракаемся о 16 гадзіне на праграме «Кодекс кананічнага права». Сёння, як заўсёды, у нас у гасцях ксёндз-канонік Дмітрый Пухальскі. І сённяшняя тэма сённяшніх катэхезы, разважанняў будзе сакрамент хросту. Вядома, што у разлічэнні у тым ліку, які ёсць адносне сакраментаў, сакрамент хросту стаіць на першым месцы, але нашы разважанні мы распачалі менавіта ад сакраменту сужэнства. І калі глядзець на гэта трохі збоку, то мне ўзгадаўся невялічкі анекдот, якім бы хацеў падзяліцца з вамі, чаму менавіта мы распачалі сакраментам сужэнства. Падчас катэхезы катэхетка пытаецца ў дзяцей, які сакрамент з'яўляецца сакраментам першым, на што адна з дзяўчын падносіць руку, встае і адказвае, што сакрамент сужэнства з'яўляецца першым. Катэхетка такая здзіўлена ў сувязі з тым, што ведае яе вельмі веруючую дзяўчыну, пытаецца, як сакрамент сужэнства. Мне здаецца, што першым з'яўляецца сакрамент хросту. На што дзяўчына адказвае, не, у нас парадачная сям'я. Спачатку сужэнства, а пазней толькі хрост. Таму менавіта так і атрымалася ў нас. Спачатку сужэнства, а цяпер будзе хрост. Похвалёны Езус Христос. Навекі вечныя. Вітаю вас, ксёндз Дмітрый, і запрашаю падзяліцца з нашымі радыёслухачамі менавіта хростам. Што гэта за сакрамент? Чаму ён такі важны? Чаму ён першы? І так далей, і так далей. Дзякую вялікі за анекдот на самом пачатку нашага спаткання. Сапраўды, сакрамент сужэнства па ім узнікае спраўнага пункту гледжання больш за ўсё пытанняў заўсёды. Менавіта таму мы з ім пачалі нашы разважанні з гэтага сакраменту. Сакрамент хросту, ён такі, там праблем намнога менш, хаця таксама ўзнікаюць пытанні, таксама ўзнікаюць, і вельмі важна таксама ведаць адказы. Мы, як хрысціяне, католікі, павінны ведаць пэўныя вымогі права, якія існуюць наконт сакраменту хросту, таму што хрост, той сакрамент, таксама як і сужэнства, дзе апрача права існуюць таксама вельмі многа звычаяў, павер'яў. І часамі людзі хочуць некаторыя свае веды, невядома адкуль узятыя, выдаць за прадпісанне касцёльнага права. І пачынаюць гаварыць тыя альбо іншыя рэчы, якія, па сутнасці, не маюць нічога агульнага ні з навучаннем касцёла, ні з правам касцёла. Але па нейкіх традыцыях, па нейкіх павер'ях, кажуць, у нас заўсёды так было, і як быць не можа інакш. І наколькі гэтыя павер'я і традыцыі павінны захоўвацца, а наколькі іх трэба ўвогуле ліквідзіраваць? Наогул, калі мы гаворым наогул пра права, то ёсць, скажам, традыцыі, звычаі, якія існуюць побач права, то яны перашкаджаюць. Напрыклад, калі нехта там падчас цэлебраты сакраменту хросту ў адной з парафій спаткаўся абавязкова, свечку ад пасхала павінна запальваць бабушка. Ого! Першы раз чую такое. Я таксама вельмі здзівіўся на гэта. Канешне, права кананічнае пра гэта ніхто не гаворыць, хто павінен. Это ўжо больш літургісты займаюцца, рэкамендуюць, каб гэта быў бацька хростны, але гэта у многіх касцёлах гэта закрыстыянін робіць, напрыклад. Сапраўды, так. То есть тут нічога супраць права тут няма, калі бабуля запаліць ту свечку і перакажа ту свечку, можа, як дар жыцця, як сімвал Хрыста і гэтак далей. Гэта як бы нічога дрэннага ў гэтым няма. А калі дзве бабулі? Бо зазвычай там дзве. Зазвычай дзве бабулі ўжо не ведаю, як яны там гэта пытанне вырашаюць. Але я кажу, ёсць такія традыцыі, пэўныя звычаі, ёсць нічога дрэннага няма. Але ёсць, напрыклад, звычаі, якія, скажам так, вельмі моцна могуць ударыць у саму цэлебрацыю сакраменту, наогул, які не да канца з'яўляецца згодныя таксама з кананічным правам. Я ўжо не кажу пра Божае, з Божым там можа і згодныя, але як, напрыклад, две хросныя маці в адной італьянскай парафіі спаткаў недавно такое. Я магу толькі са сваёй практыцы распавесці, што аднойчы да мяне прыйшлі на хрост, усё добра, усё прыгатаванне, спісалі, усё. Я выхожу на хрост, стаяць хросныя, стаяць бацькі, а дзіцяці няма. А я пытаюся, а дзіцё дзе? А яно, кажа, у машыне, бо у вас у касцёле холадна.
Ну, і такое таксама можа быць. Вось поэтому ёсць таксама нейкія звычаі, асабліва вельмі много звычаяў, якія звязаны з функцыя, хто можа выконваць функцыю хросных бацькоў. Тут уже павер'яў много, так званае перахрэшчванне, ты ў мяне хрысціў, я ў цябе магу ці не магу. Тут сапраўды... А вось гэта вельмі цікава і вельмі важна. Я ведаю, я нават у гэту не хожу практыку, да канца не ведаю звычаю, я заўсёды людзям кідаюся цытатамі з кананічнага права, хто можа быць, хто не можа быць. Пра гэта мы гаворым трошкі пазней, не ведаю, ці сёння паспеем, ці можа наступны раз уже менавіта пра хросных, бо таксама вельмі важная функцыя. Сапраўды, бо функцыя хросных бацькоў гэта па сутнасці пасада ў касцёле. Будзем пра гэта таксама казаць, да? Таксама сталая функцыя, якая таксама ёсць пэўнае патрабаванне да хросных бацькоў, чаго няма да сведкаў сужонства. Мы пра гэта казалі, размаўляючы пра сужэнства. Там патрабаванне вельмі мінімальнае да гэтых людзей. Вось. Да хросных бацькоў патрабаванне вельмі вялікія. Вось. Поэтому варта ведаць сапраўды, што касцёл гаворыць канкрэтна вось пра вымогі права, якія кажуць пра цэлебрацыю сакраменту хросту. Дзякую шчыра. А так на пачатку, з чаго бы распачаць вось наша разважанне? Я так просто бяру наш кодекс вось, і пачынаю размаўляць, перадусім, мы сказалі хрост, не зважаючы ўвагі на анекдот, які ксёндз Александр на пачатку сказаў, усё ж такі хрост это брама сакраменту, усё ж такі хрост гэта першы сакрамент, праз які чалавек сапраўды становіцца дзіцём Божым, праз які чалавек уваходзіць у касцёл. І 849 канун гаворыць, што сапраўдным чынам хрост удзяляецца толькі праз абмыццё ў сапраўднай вадзе з адпаведнай слоўнай формулай. То есть... А ты вось, то значит не звычай, а ты таксама закону хрост крыві, хрост прагнення. Пра гэта скажам. Пакуль гаворым пра хрост, які сапраўды быў удзелены, так, то есть сапраўдная вада і адпаведная формула. То значит тая прапанова, якая, напрыклад, была на ўсходзе хрысціць пры дапамозе пяску, яна пяску не абсалютна не. То есть хрост павінен быць толькі вадой. Да, вада, мы будзем пра гэта казаць яшчэ. Добрка была поблагаслаўлёная, но калі не, можа быць звычайная вада, і на звычайных выпадках такая сітуацыя дапускаецца. А мінеральная? H2O чыстая павінна быць. Я не ведаю, ці газірованая можа быць, вось... Натуральная, натуральная, павінна быць натуральная вада. Натуральная вада, вот і павінна быць адпаведная слоўная формула, гэта формула ў імя Найсвяцейшай Тройцы. То есть, па сутнасці сакрамент хросту, тое, што нас аб'ядноўвае з усімі іншымі хрысціянамі, это сакрамент хросту. Да, то есть, калі хрысціяне, неважна якога веравызнання, католікі, праваслаўныя, розныя галіны пратэстантаў, калі яны хрысцяць у імя Троіцы, то есть у імя Отца і Сына і Духа Святога, хрысцяць вадой, вось, то сакрамент хросту прызнаецца, і гэта па сутнасці фундамент, гэта малыя, якія нават галіны пратэстантызма не хрысцяць у імя Найсвяцейшай Тройцы. То есть сапраўды... То значит, калі хрысцяць не ў імя Тройцы, гэта сектанты. Это не хрысціяне. Да, сектанты і хрост не сапраўдны тады, так. Таму тут трэба заўважыць і падкрэсліць, што свідзецелі Єговы з'яўляюцца сектантамі і нічога супольнага з хрысціянствам не маюць. Так, это абсолютно верно. Нават калі там, конечно, много вельмі прычын, а вось адна з іх таксама сакрамент хросту, да, то не хрысціяне, так? Бо хрост, які не ўдзяляецца ў імя Найсвяцейшай Троіцы. Вось. І таксама я сказал про чистую воду, да, то есть не может быть хрост ни супом, ни компотом, и так далее. Тут я вспомню яшчэ один анекдот, калі уже сёння такі у нас святочнае спатканне, тут было Божае нараджэнне, Новый год, заўтра аб'яўленне пана, і так, думаю, што можна сабе дазволіць сёння так трошки. Вось, пытаюцца на экзамене у семінарыстам професор, ці можна хрысціць супом. Ну, залежыць з якой сталовай. З нашай сталовай можна, з професарскай то не. Бо там жиденькі. Так. Сама вода. Там больш вадзічкі, у професарскай можа не. Вось. Розныя рэчы існуюць. І таксама ёсць много гісторый, дзе там людзі кажуць, што у чалавек уже святаром стаў, пасля нехта праснуўся, кажуць, ой, ці ж малачком пахрысціла там, ці чым-небудзь яшчэ. А вось такое пытанне тады, такое, можа, падхватлівае. А калі снегам? Александр, у вас такие казусы. Ну, по сутнасці, один з відаў вады. Один з відаў вады. І то натуральнай вады. Натуральнай. Хіба што распусціць у руках і пазней накапаць. Тут уже такие казусы придумывать можно, что... Хотя, трэба сказаць, што людзі штораз больш
з кожным днём усё больш цікавыя казусы сустракаюцца. То значы, можа казусы, але я сустрэўся з такой сітуацыяй, калі я быў у аварыі і двое людзей разбіліся, адзін паміраў. Вось, і першае пытанне, якое я як святар задаў: ці ты хрышчаны? Вось. Дзякаваць Богу, ён быў хрышчаны. Калі не хрышчаны, то я па сутнасці не ведаў бы, чым хрысціць, хіба што з служы бараў бы ваду. Вось, бо не было. Конечно, друзі, такой сітуацыі, то калі мы ўжо гаворым пра надзвычайную сітуацыю, небяспека смерці, мы будзем таксама ў нашых разважаннях пра гэта казаць. Канешне, хрост, калі чалавек просіць, мы павінны яго ўдзяліць. Так? Ну, каб ён ведаў больш-менш, што гэта такое, то есть не проста палейце мне вадзічкай, да? Ну, канешне, лепш такой сітуацыі не даводзіць. Ну, калі чалавек, лічым, што ведае нешта пра хрысціянства, ведае пра хрост, он павінен пахрысціцца. Неяк Божая ласка ім павінна дзейнічаць. Канешне, у такой надзвычайнай сітуацыі трэба пахрысціць, але таксама не можам сябе лічыць вінаваты, калі проста няма чым. Няма чым, што зробіш. Больш таго, таксама з сакраментам намашчэння звязана, такое не можа чалавека нехрышчонага таксама намашчаць. Было некалькі сітуацый. Вось таму я пытаўся, ці ён хрышчаны. Было некалькі сітуацый нават у Польшы. Да суда справа дашла, калі святар намасціў, аказаўся габрэй. Вось беда была потом. Што з тым рабіць усім? Понятно, што сакрамент не сапраўдны быў, але родныя пасля на святара падалі ў суд, бо якім правам? Тут, канешне, святара, з боку святара заўсёды ёсць гэтае жаданне ўратаваць чалавека, сапраўды. Вось, але ўсё-такі збаўленне чалавека ў руках Бога. Это павінны ведаць. То есть мы робім тое, што можам, тое, што павінны рабіць. Я думаю, кожны святар, бачыўшы аварыю, конечно, першай справай, сапраўды стараецца выканаць свой абавязак. Літаральна некалькі месяцаў назад была такая аварыя на праспекце Незалежнасці. Ноччу дзяўчыну збілі, але, дзякуй Богу, ехаў святар. У 2 гадзіны ночы вось ехаў ён там па праспекце. Што трэба было, ўсё зрабіў. Вось поэтому сапраўды такія справы вельмі важныя. Вось, і то есть сапраўдная вада і адпаведная салоўная формула. Вось, і наступная справа, што датычыць цэлебрацыі сакраменту хросту, кожнага сакраменту, ён павінен быць падрыхтаваны. Цэлебрацыя павінна быць падрыхтавана, і тут касцёл звяртае ўвагу на падрыхтоўку і людзей дарослых, і бацькоў дзяцей маленькіх, якія павінны прыняць сакрамент хросту. А хростных? І таксама і хростных, зараз буду казаць. Так. То есть, канешне, мы маем такі вопыт савецкіх гадоў, на многія яшчэ ўжо 30 гадоў мінула, але яшчэ вопыт адклікаецца даволі часта, да, што хрысцілі, понятно. То есть, где-то з чорнага ходу заходили, понятно, нельга было, там папа, мама партійныя былі, там які ксёндз прыехаў на могілках пры свеце лямпачкі, где-то там некага хрысцілі, бабушка дамаўлялася, там і па знакомству прыносілі дзіцятка ў каробачцы, невядома як, да? Вось. Дзякуй Богу, дзякаваць Богу, сапраўды у нас сёння сітуацыя змянілася. Сёння нішто не перашкаджае, пакуль пра хрост дзіцяці пагаворым, да? Нішто не перашкаджае бацькам прыйсці ў касцёл, размаўляць са святаром. Вось, паглядзець, святар павінен з імі пазнаёміцца, калі яшчэ не ведае. Паглядзець, ці маюць сужэнства, ці не маюць сакрамент сужэнства. Калі не маюць, то чаму? Можа, ёсць перашкода, а можа, няма. А можа, не хочуць, да? То есть, сапраўды, то есть, гэта ўжо першы кантакт са святаром, ён павінен быць. Нельга быць, просто прыйшлі, але па тэлефоне, нам надо пахрысціць дзіцяці, калі суботу 13 гадзін, калі ласка, прыйдзіце, аплаціце, получыце, да? Это не магазин. Это не магазин. Сапраўды, касцёл это не магазин. Ось, і многія людзі, на жаль, і ў гэтым таксама бачаць праблему. Часцей за ўсё каго высылаюць у касцёл? Хто там больш за ўсё ходзіць, бабулю? Мне трэба ўнучкаў пахрысціць, праўнучкаў, там племянніка, траюроднай сястры, гэтак далей. І заўсёды святары маюць такі абавязак размаўляць з бацькамі. То значыць, калі прыйдзе бабуля, то што святар зазвычай павінен сказаць ёй, альбо што бабуля можа пачуць ад святара? Што бабуля павінна пачуць? Даражэнькая, сапраўды, вельмі добра, што у вас нарадзіўся внучак, там, ці праўнучка, ці яшчэ хто. Ось, але калі ласка, прыйдзіце, хай бацькі прыйдуць і дамовімся. Праблем не будзе, сапраўды. Дамовімся, не? Але павінны бацькі прыйсці. Бацькі, калі нас чуеце, то памятайце, каб бабуль і дзядуль не высылаць. Бо святар не будзе з імі размаўляць на тэму хросту. Не, канешне, паразмаўляе, але канчатковае рашэнне трэба прымаць. Я зноў кажу, сітуацыі бываюць розныя, і святары розныя бываюць. Але, наогул, павінны быць бацькі. Павінны прыйсці бацькі. Канешне, часцей заўсёды гаворка, яны працуюць, у них 2 смена, у іх там яшчэ 5 работ, усё зразумела.
Вось, але добро дзіцяці ўсё ж таки найважнейшае. Да, то есть поэтому першая справа павінны прыйсці бацькі, нават права гаворыць, каб яшчэ нават у некаторых сітуацыях перад нараджэннем дзіцяці, ну, канешне, у нас людзі суеверныя, перад нараджэннем прыходзяць пра хрост дамаўляцца, але вось ужо першыя дні, першыя тыдні жыцця. Але ці двое бацькоў, ці дастаткова адзін? Тут, конечно, залежыць ад сітуацыі. Вось бываюць, канешне, калі сям'я добра знана на парафіі, пробашч ведае там бацькоў, там вянчаліся, ўжо можа не першае дзіцятка хрысціць, то няма сэнсу тоже ўсе прыхадзіць. Так, сапраўды, калі сям'я добра знаная. Іншая справа, калі першы раз людзі прыйшлі, сапраўды, і гэта таксама для святароў шанс гэтых людзей сапраўды, ну, не хачу недобра служыць, вылавіць, але сапраўды шанс навязаць з імі кантакт. Сапраўды вельмі многія людзі сапраўды прыходзяць у касцёл, пачынаюць, скажем, паглыбляць сваё рэлігійнае жыццё менавіта ці пасля хросту, сужэнства ці пахавання некага з блізкіх. Это сапраўды вельмі важны момант, поэтому тут і святары не могуць так чыста фармальна да гэта адносіцца. Ну, бо фармальна, можа, перашкодаў няма, павянчаліся, пахрысцілі, прыйшлі, купіць свечку, прынесіце белае адзенне і больш нічого не трэба. Да? А вось калі мы ўжо пры бацьках, пры прыйсці, а што рабіць тады, калі, напрыклад, прыходзіць адзін, а другі папросту не хоча, альбо ўвогуле не хоча, каб хрысцілі? Ну, вось тут ёсць праблема. Ёсць сапраўды праблема. Чаму? Таму што па кананічнаму праву дастаткова згодна аднаго з бацькоў. Але па дзяржаўнаму праву Рэспублікі Беларусь неабходна згода двух бацькоў. Так? На хрост дзіцяці, бо нельга праводзіць рэлігійныя абрады на дзіцятам паводле кодэксу аб сям'і, так, без згоды бацькоў. Быў адзін такі казус, ўжо 10 гадоў таму назад. Ну, бацькі пасварыліся перад хростам, прычым, што самае цікавае, прыйшоў бацька хрысціць дзіцяці, мама не прыйшла. Вось, ну, кажа, мама захварэла, ну, святар паверыў, ну, усякае можа здарыцца. Ну, хоч было, каб бацька не прыйшоў, бо часцей з мужчынамі праблема, з жанчынамі, як і так вось. Ну, аказалася пасля, што яны вот так вот вырашылі свае адносіны. Вось, ну, і маці падала ў суд потом на святара, што пахрысціў дзіцяці без яе згоды. Ну, это, канешне, выключэнне. Такая адна сітуацыя такая была. Толькі, вось, патрэбна згода дваіх бацькоў. Канешне, ну, зноў-такі залежыць ад сітуацыі. Мы заўсёды просім, і трэба прасіць, і святароў просім, каб, ну, панятна, што падчас хросту былі абодва. Понятно, это першы кантакт, калі прыйшлі там, як кажам, на разведку, да, паглядзець, а што для гэтага трэба, асабліва, калі людзі ніколі ў касцеле не былі, ну, добра. Тут можна зразумець, але пасля гэтага яшчэ што неабходна. Неабходна катэхеза. Катэхеза перад хростам. Но асабліва для тых, кажу, хто першы раз, першае дзіцятка хрысціць, ну, і хто мае кантакт з касцёлам так сабе. Понятно, калі ёсць у парафіі сям'я пабожная, шматдзетная, ўжо сёмае дзіцятка хрысціць, то сёмы раз ту катэхезу праводзіць няма ніякага сэнсу. Бо ўжо 6 разоў чулі. 6 разоў чулі. Тым больш, што мы іх ведаем. Сапраўды яны шлюб узялі, старэйшыя дзеці міністранты, і на катэхезу, да споведзі. Понятно, што сям'я хрысціянская. То есть тут ніколі наогул у касцёле не трэба фармалізм, каб такі быў ужо занадта моцны. Да? Понятно, яны павінны ведаць, чаго не прыйдуць на гэты хрост. Да? І на гэтай катэхезе трэба іх падрыхтаваць. Дастаткова, згодна з рашэннем канферэнцыі нашых біскупаў, дастаткова аднаго спаткання. Сапраўды дастаткова аднаго спаткання перад хростам, ну, але на гэтым спатканні, то есть бацькі павінны ведаць, чаго не прыйдуць дзіцятка хрысціць, што ты хрост ім дае. Бо часам сапраўды людзі думаюць, вот, плохо па начам спіць, что-то кошмары ему сняцца, на трэба хрысціць. Ну, у мяне была такая сітуацыя, калі прыйшлі хрысціць, бо бабка не хацела шаптаць над ім, бо не хрышчаны. Бо бабка не хацела. Альбо такія, то есть сітуацыя сапраўды можа быць вельмі розная. То есть яны павінны ведаць, чаго. І традыцыйнае пытанне на пачатку хросту, чаго вы просіце ў касцёла там для вашага дзіцяці? Прабач, мне адразу згадалася, калісьці ў чырвоным касцёле папрасілі пахрысціць, і калі я запытаўся, чаго вы хочаце ў касцёла Божага, мне пачалі пералічваць, пачынаючы ад здароўя, шчасця да грошаў, а ў мяне тады на старыя грошы яшчэ 20 000 было. Я так стаю і думаю, можа даць і пайсці, бо што? Хросту не хацяць нешта іншага. Да. Ну, сапраўды, людзі гэта, понятно, што не са злой нейкай інтэнцыі. Ну, не, ну, вядома, папросту не было катэхезы. Так, толькі не было катэхезы. Яны прыйшлі, і мы там пытанне прамову, чаго хочаце. Дык яны сразу, ну, чаго, ну, шчасце, здароўя, грошы.
самых добрых рэчаў, нічога дрэннага ж не хоча для свайго дзіцяці. Вось толькі сапраўды, гэта таксама трэба ўсведамляць. Трэба людзям усведамляць, што яны прыходзяць у касцёл, наколькі вялікую ласку яны атрымліваюць для свайго дзіцяці. Бо заўважым, што сакрамент хросту дзіцяці гэта заўсёды касцёл робіць выключэнне, у якім сэнсе. Бо каму мы удзяляем сакраменты? Хто б гэтым просіць? Хто адпаведным чынам дыспанаваны, то есть падрыхтаваны, так, і хто не мае перашкодаў. Дзіця не можа прасіць аб хросце. То есть заўсёды хрысцячы дзіця касцёл робіць выключэнне, але менавіта з-за веры іх бацькоў. То есть бацькі, мы у бацькоў пытаемся, ці яны веруюць, яны вызнаюць сваю веру, яны абяцаюць выхаваць дзіця ў веры, гэтак далей. Ну і калі бацькі самі нічога не ведаюць, то трошкі касцёл тут уже надужывае гэтую ўладу, якую дадзена Бога. Ось, поэтому об этом таксама трэба, і об этом усім трэба казаць на катэхезе, да, то есть, конечно, яшчэ можа многа чаго казаць, пра што трэба казаць, ось, но напэўна, калі здароўе, ну, кажу, не паліклініка, ну, понятно, што хочацца, каб быў здаровы, ось, але касцёл дае нешта намного больше, чым здароўе звычайнае цялеснае. Ось. Дзякую шчыра. І цяпер такое пытанне. Вось бацькі прыйшлі, яны хацяць пахрысціць. І ведаю, што ёсць магчымасць таксама адмовы. І вот у якім моманце, якія умовы павінны быць, скажем так, заіснаваць, каб ксёндз пераклаў хрост. Бо гэта не адмова хросту, а перакладзена. Вот толькі хацеў заўважыць, што не адмовіць, а перакласці. Адкласці. І вось у якім моманце ксёндз можа адкласці гэты сакрамент хросту? Наогул заўсёды это пытанне адкладання сакраменту вельмі балючае, як і для ксяндза, так і для людзей. Таму што, ну, мы кажам адкласці, а людзі разумеюць як адмову. Такая праўда. Што ксёндз не захацеў пахрысціць. Вось тут, ну, зноў-такі, гаворачы праўнай мовай, павінна быць што? Павінна быць надзея рэлігійнага выхавання дзіцяці. Да? То есть, як я сказаў, касцёл заўсёды робіць выключэнне хрысцячы дзіцяці, да? То есть, гледзячы на веру бацькоў, вось, павінна быць, то есть, бацькі павінны, ну, скажем, павінны жыць згодна з навучаннем касцёла і гэтак далей. Тут выходзіць і ўвесь сакрамент сужэнства, да, маюць ці не маюць. Ну, вось. Пытанне ўдзяляць ці не ўдзяляць. Вось. Канешне, калі няма перашкодаў. І няма перашкодаў, каб з пункту гледжання права, можа, і трэба было падкласці. Вось. Толькі у нас сітуацыя ёсць, якая ёсць. Адкладзеш у касцёле, пойдуць царкву пахрысціць. Канешне, затым трэба вельмі делікатна, вельмі... То есть я цяпер не магу сказаць так, да, згодна з правам, да, права так гаворыць. Калі няма надзеі на рэлігійнае выхаванне, хрост трэба адкласці. Але тут таксама нараджаецца пытанне. Вядома, што бацькі яны такія, якія ёсць, і часамі гэтыя бацькі не сведчаць аб сваёй веры, сваім жыццём. Але ёсць яшчэ і хросныя. О, і вот тут я зараз да гэта і таму наступная справа, да чаго мы пераходзім, што я хацеў сказаць, што Александр чытае мае думкі проста. Вось, сапраўды, тут яшчэ справа хросных. Вось чаму вельмі важная з'яўляецца функцыя хросных бацькоў. Да? У нас хросных выбіраюць, таму што добры чалавек, добры знаёмы, альбо багаты, кажуць, недавно глядзеў нейкую гумарыстычную перадачу па тэлебачанні, кажуць, сваго дзіця 7 разоў хрысціў. Чаму? Ну, бо трэба, каб кум быў там і у міліцыі, у пракуратуры, у гандлі, і там, і сям, усюды кум павінен быць. Поэтому 7 разоў хрысціў, да? Каб 7 кумоў было. Это, канешне, жарт, да? Але сапраўды, ну, людзі часта вельмі па-рознаму на функцыю хроснага глядзяць. Вось, раз нават у катэдры хацелі буддыста хросным зрабіць, ужо правялі яго. Вось, можа, на іх нешчасце на мяне папалі. Вось, кажуць, ён добры чалавек. Я не сумняваюся, можа і добры, я ж нічога супраць не маю буддыстам. Вось, ну, але ён не можа быць хросным, да, таму што, ну, ёсць патрабаванні, пра якіх мы будзем казаць, вось, але адны з них, то якая задача хроснага? Хроснага задача быць сведкам, правадніком веры для свайго хрэсніка. Ці гэта для дарослага, ці гэта для дзіцяці. Да? Поэтому бацькі, калі яны могуць быць нават, калі бацькі без шлюбу жывуць, можа ёсць перашкода, можа, пакуль, як мы кажам, не сазрэлі, да, па-рознаму, это уже аспекты душпастарскія тут выходзяць вельмі розныя. Але хросныя, яны павінны гэта рабіць, да? Поэтому, калі пытанне, ці выракаешся ад зла, там, ад граху, да? Ну, бацькі па-рознаму можа адказаць, як яны не венчаныя, то перапрашаю, яны не адракаюцца, бо яны жывуць разам, жывуць у граху, і невядома, калі это закончыцца. Ось, але хросныя, ну, хаця б хросныя павінны адказаць на гэта пытанне, не выракаемся.
Да? То есть, поэтому вот эта наступная справа вельмі важная. Зноў да чаго трэба рыхтаваць людзей, это выбор хросных бацькоў. Хай, можа, это будзе не самы багаты, хай это, можа, будзе не найлепшы сябра сям'і, хай, але каб гэта быў сапраўды чалавек веры, каб это сапраўды быў чалавек, які можа свайму хрэснічку быць добрым прыкладам у веры перадусім. Вось, бо гэта нельга падхадзіць да сакраменту хросту так, ну бо ўжо свята ёсць, ужо там калбасы купілі, ось ужо трэба святкаваць, а тут яшчэ ксёндз са сваім нейкім патрабаваннем выходзіць. Так абсалютна быць не можа. Бо гэта сапраўды сакрамент, мне кажа, самы першы, самы важны сакрамент уваходу ў касцёл. Вось гэта што тычыць падрыхтоўкі да хросту дзяцей, да, то есть. І наступнае пытанне адносне хросных увесь час. Вядома, мы кажам пра тое, што хросныя павінны быць людзьмі веры. Цяпер, а якой канфесіі? Ну, понятно, што кодекс кананічнага права гаворыць, што хросныя павінны быць католікамі. Да? Вось. Ну, але ёсць яшчэ такі дакумент, які называецца дэкрэтам аб экуменізме. Ну, больш таго, можа. Грэка-католікамі і рыма-католікамі. Так, неважна якога абраду, абсалютна. То есть католікі, неважна якога абраду, абсалютна. Могуць быць грэк-католікі, скажем так, больш шырэй католікі ўсходніх абрадаў. Можа быць грэк-католікі, можа быць сіра-католікі, копты, армяне, ўсё. Вот этих усходніх касцёлаў 22 цяпер, па-моему, наколькі памятаю. Любы, то есть любы католік, неважна якога абраду. Да? І далей кодекс гаворыць, што іншыя хрысціяне могуць быць дапушчаны толькі як сведкі хросту, але толькі разам з католікам. Да? То значит, католік павінен быць абавязкова. Абавязкова католік павінен. Прынамсі адзін. Прынамсі адзін католік павінен быць абавязкова. Але дэкрэт аб экуменізме з 1994 года гаворыць такую рэч, што праваслаўныя, так як яны з'яўляюцца самымі блізкімі па веры, браты нашай веры, ось, то яны таксама разам з католікамі могуць быць хроснымі бацькамі. І з 94 года касцёл дапускае, то есть калі ёсць праваслаўны, ён таксама можа быць хросны. Вось гэта трошкі так нацянута, вось, але так можа быць. Дэкрэт аб экуменізме это звычайнае навучанне. Але толькі адзін, другі не можа быць праваслаўны. То есть толькі разам з католікам. Да, то есть адзін можа быць католік, другі можа быць праваслаўны. Неважна якога полу, бо тут таксама ёсць звычаі. На некаторых парафіях спаткаўся, то есть калі хлопчыка хрысціць, то абавязкова тата хросны павінен быць католік, а мама можа быць кім угодна. Да? Калі дзяўчыну, то мама. Гэта зноў не мае нічого супольнага з правам. У праве такіх патрабаванняў няма. І да важнасці хросту не належыць гэта. Наогул да важнасці хросту належыць толькі вада і формула. Па сутнасці. Поэтому, каб хрост быў несапраўдным, трэба пастарацца. Сапраўды трэба калі сужэнства, мы казалі, ёсць сапраўды вельмі многа прычын аб несапраўднасці сужэнства. Вось тут і нейкія рэчы, якія звязаны з воляй чалавека, з выяўленнем волі, да, то есть там і ўнутраныя праблемы, знешнія праблемы, і дахоп кананічная форма можа быць. Яшчэ ўсё што угодна. З хростам, каб хрост быў несапраўдны, то трэба сапраўды пастарацца. То есть трэба не ваду браць, а нешта іншае. Трэба не выкарыстаць слоўныя формулы, да? То есть, напрыклад, я цябе там хрышчу імя невядома каго. І самого сябе паліць. Ну і самого сябе паліць, напрыклад, вось. Бо самого сябе хрысціць нельга. Ну, так наогул сакрамент самому сябе не удзяляецца. Вось, да? То есть сапраўды трэба пастарацца, каб сакрамент хросту. Поэтому хросны, больш таго, я скажу, хросных бацькоў можа нават не быць. То есть хросныя бацькі яны не патрэбны для сапраўднасці хросту. Яны патрэбны для таго, каб быць правадніком у веры, каб дапамагчы чалавеку. Але якіх няма, ну то няма. А вось тады у мяне пытанне, бо сустрэўся з такімі званымі дапаўняльнымі абрадамі да святого хросту, які адбываўся ў рэанімацыі. Вось, і пазней у касцёле рабілі гэты дапаўняльныя абрады да хросту. Я запытаўся, што ж гэта за дапаўняльныя абрады і да чаго яны служаць. Мне сказалі, дзеля таго, каб дзіцё мела хросных. Ну, гэта ўжо душпастары так трактуюць гэта. Але сапраўды ёсць такая практыка, да, дапаўняльных абрадаў, яна сустракаецца вось у нашай, скажем, касцёльнай рэчаіснасці даволі часта. Сапраўды, калі хрысціш дзіцятка ў шпіталі ў рэанімацыі, понятна, там няма ні хросных, там часцей за ўсё не пускаюць хросны, там толькі святара пускаюць. Вось там няма хросных, там няма свечкі, няма белае адзенне. Вось. І тады ўжо многія святары гавораць так, як дзіцятка выжывець, што дай Божа, прыйдзіце ў касцёл, мы зробім дапаўняльныя абрады.
І яны менавіта на гэтым тады хросныя пытаюць, значит, вызнаюць свою веру, атракаюцца ад зла, вось ёсць тады это самае свечка, белае адзенне, ўсё як положено. Вось хрост быў сапраўдны падчас хросту ў шпіталі, быў сапраўдны. І менавіта гэта мы записываем у кнігу. У кнігу рэгістрацыі хросту пішам, што тады ахрысцілі, так, пішам без хросных, і на палях аднатацыі хрост адбыўся ў шпіталі такім-то, такім-то, ўсё. То значит, хросных можа не быць? Хросных можа не быць, абсолютно не. Тое, што ўжо іншае, конечно, чалавеку хочацца, каб былі хросныя бацькі, каб яго не абдзяляць. Асабліва, калі ў міліцыі працуе, альбо ў бальніцы. Ну, так, понятно, што так. Ну, трэба, каб дзіцяці таксама, у ўсіх будуць хросныя, а яго няма. Напрыклад, калі ў сям'і там 3-4 дзяцей, а ў ўсіх ёсць, а ў яго няма. Ну, тоже ж, как-то не зусім добра. Поэтому чыста такія тоже душпастарска-пастаральныя справы, вось, бо да сапраўднасці хроста нічога не маюць. Дзіця было ахрышчана, гэта самае галоўнае. Ну, это прыгожыя абрады, конечно, сям'я ўжо не ў такім стрэсе, дзіцятка ў рэанімацыі можа сабрацца і пасвяткаваць і іншыя справы зрабіць. Ксёндз Дмітрый, такое пытанне чарговае. Вось таксама адносне хросту. Вось яны прыходзяць, яны адбываюць катэхезу, прыходзяць разам з хроснымі. І я сустракаўся вельмі часта з такой рэчу, як імя. Імя дзіцяці. Ці можна вось некалькі слоў адносне гэтага сказаць? Ёсць таксама канон, пра які сёння думаў таксама казаць. Канон 855 гаворыць аб тым, што бацькі хросныя і пробашч павінны клапаціцца аб тым, каб не давалася імя чужое хрысціянскаму духу. І вось тут клопат. Вось так, пачынаецца клопат. А што значыць чужое хрысціянскаму духу? Бо тут уваходзяць таксама нейкія звычаі нацыянальныя, дзяржаўныя. І калі, напрыклад, хтосьці прыходзіць і хоча, каб ахрысцілі Джорджам. Ну вось, што такі Джордж? Юрый? Ну так, але... Хоча Джорджам. Ну так, але гэта па сутнасці не супярэчыць хрысціянскаму. Абсалютна не супярэчыць. Вось, альбо Майклам. Не супярэчыць хрысціянскаму духу Майклам. А Фатіма? Можа, не супярэчыць. Вось, і клопат у гэтых імёнах. Якія? Звычайна, проще, каб не былі зусім уже імёны нейкія... Акцябрына, типа там, или Ноябрына, там, яшчэ непонятно што. То есть, зусім імёны, якія мы ведаем, таксама ў савецкай традыцыі, там, типа, да здравствует 1 мая, і іншыя імёны, скарачэння гэтых, што толькі не ўжывалася. Так, Владлен, напрыклад, Владимир Ленин і гэтак далей. То есть, такіх імён, напэўна, не трэба. Вось, канешне, заўсёды захвочваем, каб пры выбары мы памяталі аб сваім хрысціянстве і аб сваіх заступніках. Сапраўды аб сваіх заступніках, і вельмі добра, каб у дзіцяткі быў уже свой апякун, святы апякун. Тот же Майкл, хай будзе Міхал Арханёў, хай будзе. І вось цяпер пытанне. Даносіць таксама Джордж. Ну так, але пытанне, а як імяніны тады святкаваць? Як вось выбіраць гэтага апекуна па імені? Бо часамі, напрыклад, ведаю, што тых самых Янаў вельмі шмат. Ян Хрысціцель, Ян Евангеліста і... Яшчэ Янаў вельмі. Так, вось. І якія тады вось Яны? Гэта ўжо будзе залежаць ад чалавека самого. Спачатку, конечно, бацькі, пакуль ён дзіцятка, можа імені святкаваць, там, ці Яна Евангеліста, ці Яна Хрысціцеля, ці Яна Паўла II, напрыклад. Таксама, все можа быць, не? Цяпер уже маем такога святога. Поэтому тут уже, это уже справа, скажем, калі у чалавека ёсць апекун, нават некалькі, заўсёды можна выбраць. Горш, як ніводнага няма. То есть, поэтому касцёл заўсёды так просіць, каб выбіралі іменно сапраўды такое згоднае з хрысціянскім духам і так далей. Тут яшчэ адна справа. Яшчэ адна справа з іменем звязаная, справа дакументацыі. Вось, сапраўды, у многіх краінах, дзе ўжо ёсць, напрыклад, канкардаты, пасля сужэнства заключаюцца, гэтак далей, вельмі важна імя, якое запісана ў дзяржаўных дакументах, пасведчанне аб нараджэнні і імя, якое запісана ў кнізе хростаў. Таму што пасля будзе справа шлюбу, можа справа святарства будзе. Гэта адзін чалавек ці не адзін чалавек. Калі яго Джорджам напісалі ў ЗАГСе, то я бы ксёндз Пробашч не хацеў яго Юрыем ахрысціць, уже трэба хрысціць Джорджа. Это калі ёсць канкардаты гэты? Не толькі, наогул. Каб не было гэтых, бо, кажуць, мяне там назавуць Володя, хрысцілі Владзіслава. А калі зусім іншыя хрысцілі? Вось. Тады, кажам, можам другое імя, кажуць, другое імя тады. Ольга Аксана пішацца, не? Кажу, заўсёды гэта не згоднасць, заўсёды нешта недобрае.
Значит, калі ёсць нязгоднасць у дакументах і дзяржаўных, і касцёльных, гэта заўсёды нешта ўжо такое вот. То есть пакуль, калі дзіця малое, там праблем няма. Калі пасля, таксама, што яшчэ там на палях кнігі пішам нумар пасведчання аб нараджэнні на ўсялякі выпадак. А пасля, калі гэта мы не ведаем, што ў нашай краіне будзе праз 30 гадоў, калі это дзіцятка замуж выхадзіць там ці жаніцца. А вось пытанне. Была ў мяне такая практыка, ну, такое здарэнне, і па сутнасці я добра што ўзгадаў, бо яе звалі адно імя, а хрысцілі другом. І была вельмі моцная праблема, калі вось ксёндз падчас шлюбу гаворыць гэтыя слова прысягі, і я гавару гэты, каб ён паўтараў за мной слова прысягі, і гавару, вось, я бяру цябе і называю імя з хросту. А ён глядзіць, не, я яе не бяру, я другую бяру, вось. Ну, вось. Я говорю, не, ты яе бярэш. Ну, тут уже канон, конечно, там, что тычыць, это не будзе несапраўднасць, таму што ён хацеў менавіта гэту асобу. Ну так, ён толькі падчас шлюбу даведаўся, што яе імя зусім іншае па сутнасці сваёй. І вось, і гэтая праблема ёсць, сапраўды, нам здаецца нічога страшнага. Можа, на першы позірк сапраўды там нічога, ну, там. Але трэба заўважыць, што ў касцёле, калі мы молімся за кагосьці, альбо калі сакрамент, вось як тут сакрамент сужанства, то ўжываецца толькі імя з хросту. Конечно, імя з хросту. І калі пахаванне таксама. Так, імя з хросту. Больш таго, недавно адзін святар мне таксама усведаміў такую рэч, што, напрыклад, калі нехта нешта, ну, всякае бывае, хоча недобра чалавеку зрабіць, і кажуць яго імя светскае, то нічога не дзейнічае, таму што імя з хросту іншае. Таксама гэта справа вельмі важная, вось, поэтому ну, добра, пахрысцілі там, часто здараецца Владимир Владислав, у свой час было так, вот, Владимиром не хрысцілі, пахрысцілі Владиславом, вось, ну, і в кнізе писали... Франц Францішак, ну, это яшчэ паўбяды, Франц Францішак это одно імя, а Владимир Владислав это рознае. Ну, так. Вось. І пасля чалавек становіцца святаром, ды хто стаў святаром? Ну, той, каго пахрысцілі, хіба. Ну, а ў дакументах яго, што? Пасля дакументы прыходзяць на курыю, там, і гэтак далей, і пачынаецца праблемы. Уже пра іншых кажу, законніка і праблема часамі. Ну так, бо там законнае імя. Але ёсць законнае імя. Тут уже трошкі, як бы, это законнае імя мы таліруем. А то, што пры хросце ў дакументах ад самага пачатку, бо ў кнізе хростаў, так мы гаворым, што хрост брама сакраментаў, там яшчэ ёсць так званыя аднатацыі. Там ёсць аднатацыя аб бежмаванні, ад канфірмацыі, аднатацыя ад прыняцця сакраменту святарства альбо аб вечных шлюбах манаскіх, таксама аб сакраменце сужэнства. Усё гэта запісваецца ў гэту кнігу, і павінна быць згоднасць. Поэтому, можа, калі сёння бацькі хацелі, там думалі адно, сказалі другое, праз 30 гадоў бацькоў гэтых можа не быць. І можа быць так, што это дзіцятка за 30 гадоў ні разу не успомніць там о сваім акце хросту, каму не патрэбна. Недзе ёсць і ёсць, і добра. Але як дойдзе справа пасля да сужэнства альбо да святарства, альбо яшчэ да чаго-небудзь, будзе праблема. Вось так. Таму, дарагія нашы радыёслухачы, калі прыносіце дзіцятка да хросту, то памятайце аб тым, каб імя было згоднае з гэтым іменем, якое надаеце, а надаваць імя трэба згодна з хрысціянскімі імёнамі. Так, тут з хрысціянскімі імёнамі. Сапраўдна, гэта вельмі добра сказаў арцыбіскуп падчас імшы 2 дні таму назад на свой дзень нараджэння было таксама ўспамін імя Езус. Ну, так. Ён сапраўды вельмі файную катэхезу сказаў менавіта пра імя чалавека. Вельмі мне спадабалася. Он тыя справы там парушаў, і сапраўды варта в этом памятаць. Дзякуй шчыра. Дзякуй шчыра, ксёндз Дмітрый. То можа трохі далей вось адносне. Ну, не ведаю, што там далей. Ну, далей. Это мы кажам пра падрыхтоўку, трошкі сказаў пра падрыхтоўку бацькоў і хросных дзіцяць, якія павінны быць ахрышчаны. І наступная, як бы, сама вялікая яшчэ адзін такая вобласць, пра якую трэба сказаць, это падрыхтоўка чалавека дарослага да хросту. Это зноў цэлая вялікая, ну, часамі праблема. Да, чаму? Таму што чалавек дарослы, прыходзячы ў касцёл, тут трэба вельмі моцна, то можа больш для святароў зноў такі ведаць, чаго чалавек прыйшоў. То есть, бо вельмі часта, чаму я кажу, прыходзіць у касцёл пахрысціцца, бо нешта ў жыцці не складваецца, бо нешта там такія-то праблемы, часамі псіхалагічныя, часамі нават псіхічная праблема ў чалавека. Вось яму нехта сказаў, трэба пахрысціцца, я не хачу публічна, я не хачу это самае, ну вот скорей пойдем пахрысцімся. А цяпер тым больш прысутнічае, ведаю, што, напрыклад, у праваславі такое папярэджанне прыйшло, вельмі шмат імігрантаў хоча пахрысціцца дзеля таго, каб застацца ў гэтай краіне. Так. Ну, таксама ёсць і
это у заходніх краінах, так самай Польшчы, ёсць такое. Тут у нас у Беларусі... Магчыма, я не сустракаўся з гэтым, веру, што так можа быць, вось. Але тут мы павінны зноў-такі касцёле спрадвеку існуе інстытут катэхуменату. І вось гэта дзіўнае слова катэхуменат. Дзіўнае слова катэхуменат, да. Вось, бо чаму дзіўнае, бо часу ад часу чуць яго ў касцёле, але большасць ввогуле не ведае, што гэта такое. Да. Не веда, што гэта сапраўды вельмі важны інстытут, які існаваў у касцёле. З першага часу існавання касцёла заўсёды, калі чалавек хацеў быць хрысціянінам, ён папярэднічаў гэты час катэхуменату, то есть час падрыхтоўкі да прыняцця сакраменту хросту. Больш таго, нават у праве ёсць такія спецыяльныя моманты, дзе гаворыцца канкрэтна пра катэхуменату. Да? То есть, напрыклад, калі чалавек памірае, будучы катэхуменам, то есть рыхтуючыся да хросту, яго ўжо хаваюць як хрысціяніна, католіка. То есть это лічыцца хрост жадання. То есть ён хацеў, ён рыхтаваўся, так сталася, што памёр. Так? Ёсць некаторыя таксама іншыя моманты, якія паказваюць, наколькі важны гэты інстытут катэхуменату ў жыцці касцёла. А больш таго, нават калі возьмем всю літургію Вялікага посту, бо звычайна у старадаўнім касцёле і цяпер таксама заахвочваецца, каб хрост дарослых адбываўся Вялікую суботу, пасхальную вігілію. Сапраўды гэта найпрыгажэйшая літургія ў жыцці касцёла. Ну і з тых двух алеяў, якія існуюць у касцёле, з трох алеяў, прабачце, таксама. З трох алеяў, адзін алей катэхуменаў. То есть сапраўды гэта заўсёды скарб, калі чалавек, будучы здалёка ад Бога, адчуў Божую ласку на сабе і папрасіў аб дары хросту. І нельга гэта так проста, папрасіў, добра, пойдём пахрысцімся. Катэхумен доўжыўся вельмі па-рознаму. Часамі год, часамі 3 гады, а часамі яшчэ больш. Ось, там ёсць розныя крыніцы, ось, але, напэўна, гэта не было катэхуменат адна катэхеза. Ці 2, ці 3. Напэўна, гэта быў цэлы працэс. То есть чалавек пазнаваў праўды хрысціянскай веры, чалавек імкнуўся жыць гэтымі праўдамі, чалавек, і тут таксама была важная функцыя ўжо гэтых хросных альбо васпрыемнікаў, як па-руску гавораць, так? То есть тыя, хто быў прыкладам для гэтага чалавека ў хрысціянстве, да? Бо асабліва першае стагоддзе хрысціянства, за тое, што быў хрысціянін, можа было жыццё аддаць спакойна, так. Першае 3 стагоддзі пераследу, да і пасля хапала гэта, сапраўды. То есть калі сапраўдны хрысціянін, заўсёды так ёсць, да? То есть хрысціянства каштуе. Это не то, что модно, это не то, что там прыгожа, не то, что так все хрысцяцца, я пойду пахрышчуся, так? Хрысціянства сапраўды каштуе. І каб быць добрым хрысціянінам, сапраўды гэта трэба падрыхтавацца. Не таму, што там баяцца нечага, я думаю, што толькі сапраўды навучыцца жыць той Божай ласкай, якая сидзіць у сакраменце хросту. Бо, па сутнасці павінны быць удзельны 3 сакраменты: хроста, канфірмацыя і камунія. Вось, тут ёсць пэўныя нюансы, асабліва з камуніяй. Тут з канфірмацыі яшчэ ўдзяляюць 2 падрад, але з 3 сакраментам з камуніяй могуць быць праблемы. Вось, але вось эта падрыхтоўка, час катэхуменату, яна сапраўды вельмі важная. Вось, поэтому, нават калі берем літургію Вялікага посту, там ёсць 3, 4, 5 нядзеля, так званыя скрутыні з катэхуменай, можа быць. Нават у літургічных кнігах напісана, спецыяльныя набажэнствы, якія рыхтуюць гэтых людзей, 3, 4, 5 нядзелі Вялікага посту, рыхтуюць іх менавіта да перажывання гэтай таямніцы ў Вялікую суботу. Да? Як катэхуменат павінен цяпер адбывацца? У нашых канферэнцыі біскупаў выдала адпаведныя там інструкцыі у нас ёсць, да? Павінен па меншай меры год чалавеку рыхтавацца да гэтага. А вось калі ён па некалькі месяцаў як паслухаў пра хрысціянства і пайшоў, і знікнуў. Бо ў мяне апошні час менавіта так было. 3 месяца прыходзіў на катэхезу, а пазней вырашыў, што хіба з хрысціянства гэта не для яго. Конечно, тут хай пан Бог рашаць, мы трэба маліцца за этого чалавека, б яго навяртанне. Напэўна, нешта было яшчэ, можа, не до конца, можа, слабасць чалавечая. Не бярусь судзіць, не ведаю, што ў кожнага чалавека сваё ёсць. Але вось менавіта нават за гэты год, сапраўды, адсеиваецца, не скажу, што случайныя людзі, недобра так казаць, у Бога няма выпадковых, напэўна, нешта там пан Бог хацеў этому чалавеку сказаць, можа, яшчэ скажа некалі. Вось, але, напэўна, тыя хрысціяне, якія прымаюць гэты сакрамент, сапраўды, становяцца хрысціянамі такімі сапраўднымі. Зноў-такі ў двух косці, бо сапраўдна ўсе мы сапраўдныя, але і таксама ўсе мы людзі грэшныя, таксама аб этом трэба памятаць. Але сапраўды яны ў касцеле застаюцца. Тут мне вельмі фундаментальныя.
І тут мне вельмі такі добры прыклад, могу сказаць, прыклад Москвы. Ўсё ж таки ў Москве каталіцкая вера так трошки это нетрадыцыйная, скажем, для России. Але наколькі там сапраўды пастаўлены гэта заняткі тухміна, там пробач папярэдні, думаю, цяперашні. Ксёндз Владзімір, ён пільнуе гэтага. Сапраўды многа людзей пераходзяць у каталіцызм, ці прымаюць сакрамент хросту ў касцёле, але не застаюцца. Там не быўшы 2-3 гады, прыхажу, палова людзей ўжо ў супольнасці не ведаю, невялічкая, але ўсе сапраўды ў астатнія гады дайшлі і засталіся ў касцёле. Вот што вельмі важна. Што можа не заўсёды бачна у Беларусі, на жаль, у мінскіх парафіях. Так. І цяпер у адносне хросту дарослага чалавека, ну і мне здаецца таксама, бо сустрэўся з такой сітуацыяй, калі бабуля да мяне прыйшла вось з просьбай ахрысціць яе сына, уже дарослага, бо ей нехта параіў ахрысціць дзеля таго, каб даць яму другое імя, бо ён ужо быў ахрышчаны і атрымаў імя, яго нехта пракляў, ён цяжка хварэе, то вот дзеля таго, каб атрымаць здароўе, яшчэ раз ахрысціць. Ці гэта магчыма? І вось то, што я казаў на пачатку, што ёсць некаторыя звычаі меркаванні, які зусім не згаджаюцца з правам. Хрост можа быць удзельны толькі адзін раз у жыцці. Не можа быць нічога іншага. Можа быць умоўны хрост пры некаторых сітуацыях, можна наступны раз пра гэта буду казаць таксама, але хрост сапраўдны можа быць удзельны толькі адзін раз у жыцці. І для дзіцяці, і для дарослага. І для дзіцяці, для жывога чалавека, это важна сказаць, таму што таксама ведаю сітуацыю, недавно прыйшлі людзі, кажуць, былі там у нейкай вёсцы, памерла іх бабуля, яе звалі Ядвіга, вось імя каталіцкае, вось там святара каталіцкая не было, бо толькі праваслаўны. Сказаў, што ён з такім іменем не будзе маліцца. Вось трэба перахрысціць, зрабіў з Елену і пахаваў як Елену. Ого! Вось. Понятно, што мёртвага чалавека хрысціць, але, наколькі я памятаю, пробавалі увесці такую практыку на пачатку хрысціянства ў першых стагоддзяў, як хрост мёртвых, альбо хрост за мёртвых. Да, хрост за мёртвых. Была такая практыка, але сёння навучанне касцёл адмовіўся ад яе як ад несапраўднай. Так, абсалютна несапраўднай. То есть, што мы павінны ведаць? Хрост сапраўдным чынам удзяляецца адзін раз у жыцці, ставіць печатку, сакраментальную печатку, як называецца, да, то есть ён не можа быць ніколі паўтораны сапраўдным чынам, і таксама ён ніколі не можа быць вымазаны з чалавека. Таму слова перахрысціць гэта глупасць. Перахрысціць, мягка говоря. Мягка говоря. Дарагія нашыя радыёслухачы, калі вам нехта скажа пра перахрышчванне, ці гэта святар, ці гэта бабуля, не ведаю, як мягка тут сказаць, што зрабіць з імі. Плюнуць у вочы як найбольш глупаму чалавеку, што ли? Не існуе такое слово, як перахрышчваць. Не існуе ввогуле такая рэч, як перахрышчванне. Вось, і тут афіцыяльна ксёндз Дмітрый нам гэта сёння абвяшчае. Вось. Таму памятайце пра гэта. Можна толькі адзін раз хрысціць. Наша сустрэча сёння дабягае ўжо канца. Хацеў бы шчыра падзякаваць і маю на надзею, што у наступную пятніцу таксама сустрэнем і далей будзем працягваць нашу размову, нашу катэхезу адносне хросту. Вось. І запрашаю вас удзельнічаць менавіта ў гэтай катэхезе, задаючы свае пытанні, альбо сведчачы, быць можа, аб чымсь. Таму вы можете альбо да нас патэлефанаваць, альбо напісаць да нас на наш адрес, на наш эмейл свае пытанні, альбо на нашых старонках, сацыяльных сетках. Таксама можна задаць свае пытанне. Цяпер узгадаю толькі, што мы кранаемся беспасрэдна сакраменту хросту. Вось, дзякую шчыра вам за тое, што вы сёння прыйшлі, за тое, што вы нас увялі ў гэты сакрамент хросту. Вось, хто можа быць хростным бацькам, каму можна даваць гэты хрост, як выбіраць імя падчас хросту. Вось, дзякую шчыра і да наступнай сустрэчы. До сустрэчы, дзякую. Похвалёны Езус Христос. З Панам Богам. Вы слухалі перадачу «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім.